Здоров! Вітаю усіх у новым 2025 годзе. Зычу, каб у гэтым годзе нарэшце выйшаў, рэлізнуўся Дэкскейлер. І так, сапраўды, я тут намаляваны навагоднім з адпаведным рэквізітам, але калі што, насамрэч я проста цяпер не п'яны. Калі магло здацца супрацьлеглае. У мяне ўжо віншаванні ўсе ўласна скончыліся. Я хацеў, да тут няма майго гэтага VTube, PNGTube аватара, бо мне лень, я ебаў, я хацеў вось зрабіць такі новы адмысловы, ну не прям новы, але чыста адмысловы вот для гэтага відэа зрабіць два рота, там два вока, і по факту яно нават ёсць, але гэта самае гано. Усё гано. Нешта ну, я забіў, я вырашыў, што я лепей проста вось так вось буду дрыгаць. Так, на жаль, чамусь тут нельга як у фоташопе зрабіць, каб ён і так дрыгаўся. Таму ёсць такая рэч. Таму я так вот буду. Уласна, да, я гэты тыдзень я, так скажам, святкаваў Новы год. І Новы год, да, тут больш святаў ніякіх не было. У мяне неяк так знянацку атрымалася, што святкаваў. Кампанія вось усё была, што карацей, я нічога не зрабіў, але я добра адпачыў. Вельмі спадзяюся, што надалей змагу куды больш прадуктыўна працаваць. Яшчэ ў мяне брові паехалі, ну, няважна. Усіх з Новай годай, да наступнага тыдня. ББ.